Лето – гэта пара паездак на дачу і баўлення часу на прыродзе за горадам. Многія для гэтых мэтаў выбіраюць зручны і недарагі від транспарту – цягнік. Але варта памятаць, што ў гэтым выпадку трэба выконваць пэўныя правілы, каб такая паездка прынесла прыемныя эмоцыі і стала для пасажыру бяспечнай. Штогод ахвярамі няшчасных выпадкаў на чыгункі ў Рэспубліцы Беларусь становяцца сотні чалавек. Адбываецца гэта ў сілу тых ці іншых прычын, але часцей за ўсё з-за бестурботнасці саміх людзей. Для таго, каб пазбегнуць такіх выпадкаў, штогод праводзяцца акцыі, накіраваныя на забеспячэнне бяспекі пассажиров. В эту субботу у нас проводилась акция «Стоп, неверный шаг». Данная акция направлена на проведение профилактических мероприятий, разъяснение гражданам правил безопасности поведения на железной дороге, то есть правила перехода, где можно, где нельзя ходить, что можно делать на железной дороге, что нельзя. То есть переходить только по пешеходным переходам, нельзя налаживать на рельсы посторонние предметы, перебегать пути перед идущим поездом. Ну, все, что может повлиять на безопасность движения поездов. За данное правонарушение у нас предусмотрен административным законодательством штраф в размере до 2 базовых величин. У чаканні цягніка на пероне многія бацькі не звяртаюць патрэбнай для гэтага месца павышанай увагі на сваіх дзяцей, і тыя, прадастаўленыя самі сабе, могуць загуляцца і не заўважыць небяспекі. Начался период каникул. То есть дети начинают бегать по улицам, гулять. Хотелось бы родителям сказать, чтобы следили за своими детьми, не пускали их к железнодорожному полотну. Также разъясняли им, что наложение предметов на железное дорожное полотно не стоит делать, это влечет наложение штрафа на родителей. То есть постановку ребенка на учет и со всеми вытекающими последствиями. Парушаюць правілы не толькі пасажыры цягніку, але і вадзіцелі аўтамабіляў на пераездах. Вось, напрыклад, адзін з нядаўніх выпадкаў. Светлафор на пераездзе мігае, а вадзіцелю гэтага аўтамабіля ўсё роўна. У гэты раз скончылася без ахвяр, але парушальнікаў, якія трапляюць у аб'ектыў відэакамеры, чакае штраф. Спешка ж на цягнік часта прыводзіць да страты рэчаў і пакідання іх на вакзале або ў цягніку. Вещи все, забытые на вокзале, сдаются в камеры хранения, то есть можно обратиться к дежурному по вокзалу. Если вещи еще находятся, например, на станции Шклов, она будет на станции Шклов. В течение 3 дней они передают камеру хранения на станцию Могилев. Выконвайце правілы бяспекі, не забывайце свае рэчы, і тады паездка на цягніку стане для вас прыемным і бяспечным баўленнем часу.